На адкрытых гульнях майстроў у Абу-Дабі беларускія спартсмены-ветэраны гучна заявілі пра сябе. Акваторыя Персідскага заліва стала месцам трыумфу для нашай зборнай. Шэсць спартсменаў, якія маюць за плячыма 20-гадовы досвед і перамогі на міжнародных рэгатах, дзейнічалі ўпэўнена. Яны даказалі: беларуская школа веславання застаецца адной з мацнейшых у свеце. Особенностью этих игр было то, что организаторы объявили: все страны участвуют под своими флагами и представляют свою страну. Единственной мотивацией и самой основной, которая для нас была, это участие в этих соревнованиях с белорусским флагом. Мы уже настолько были настроены, что мы знали, что мы будем, как минимум, мы будем в призах. Командная лодка всегда показатель командной силы и силы страны в целом в развитии данного вида спорта. Сёння трыумфатараў урачыста ўшаноўвалі ў Гомелі. У Гомельскім дзяржаўным вучылішчы алімпійскага рэзерву прайшла цырымонія ўзнагароджання. Прызнанне заслуг ветэранаў спорту — важная падзея і для будучых алімпійцаў, якія сёння трэніруюцца ў гэтых сценах. Когда пришли ветераны ко мне и сказали о том, что они завоевали такое количество большое наград на международной арене и под белорусским флагом, я настолько впечатлилась, что я поняла, вот тот дух, который сохраняется у них после того, как они бросают свою карьерную работу и деятельность и переходят на другую работу, которая касается вне спорта, а дальше двигает и двигает их начало, целеустремленность, движение здорового образа жизни, нужно обязательно передать для тех людей, которые сегодня занимаются спортом, только начинают, становятся на те ступеньки достижения больших высот. Урачыстае мерапрыемства прайшло ў рамках работы дыялогавай пляцоўкі «Пераемнасць пакаленняў. Дасягнення вялікіх перамог». Акрамя ўзнагароджання, спартсмены-ветэраны адказалі на пытанні моладзі.